Вітаем 25 студзеня, недзеля, вы глядзіце раніцу з Белсатам. Кацярына Раецкая і Дзеніс Дудзінскі пачынаюць з вамі гэты дзень і адразу віншаванні. Вільня сёння святкуе Дзень народзінаў. Менавіта 25 студзеня яна ўпершыню была узгадана ў пісьмовых крыніцах. Ось так. І хоць стаўленне да беларусаў апошнім часам складанае, але мы памятаем тую велізарную падтрымку, якую Літва аказала беларусам пасля 20-го года. Таму віншуем са святам, перадаем прывітанне гэтаму цудоўнаму гораду і ўсім, хто там жыве. І, дарэчы, менавіта сёння ў Вільні прэзідэнты Украіны, Польшы і Літвы ушануюць гадавіну паўстання 1863-1864 гадоў. Таксама плануецца, што да мерапрыемстваў далучыцца Святлана Ціханаўская. Як скажаш. Міжнародных падзей сёння будзе шмат, а пачнем мы з Давоса. На гэтым тыдні там прайшоў сусветны эканамічны форум, на якім сабраліся кіраўнікі мноства дзяржаў. Аліна Коўшык, наша калега, распавяла нам, як там што адбываецца. Прывітанне з Давосу. Толькі што за маімі плячымі праехаў прэзідэнт Філіппіны. Вы бачыце, што цэлая вуліца закаркаваная дыпламатычным картэжам. Сёлета самы вялікі форум у Давосе, у якім удзельнічае больш за 60 кіраўнікоў розных краінаў, а таксама больш за 400 сусветных лідараў у галіне палітыкі і эканомікі. І, канешне, сярод іх наша дэмакратычная лідарка Святлана Ціханаўская. Гэта беларускі акцэнт, вельмі важны для нас, як беларусаў. Але хачу вам расказаць гісторыю гэтага месца і чаму гэты сусветны эканамічны форум адбываецца акурат тут, у вельмі маленькім гарадочку у швейцарскіх Альпах у Давосе. Сама ідэя форум у Давос з'явілася ў 1971 годзе. І тады гэта была еўрапейскі форум для менеджераў. Чаму абралі менавіта Давос? Таму, што гэта сапраўды невялікае мястэчка, вельмі далёка ад асноўных еўрапейскіх сталіцаў. І гэта азначае, што калі людзі прыязджаюць сюды, яны акунаюцца ў атмасферу і мусяць вельмі шчыльна камунікаваць паміж сабой. Тады, у 1971 годзе, арганізатары форума думалі, што тут вельмі добрая інфраструктура і акурат можна спалучыць не проста размовы пра бізнес, але таксама трохі адпачынак. Вы бачыце, што гэта Альпы, гэта горы, гэта значыць таксама, што можна паездзіць на лыжах. На галоўнай вуліцы праменадзе Давоса амаль заўсёды корак з машынаў. І таму прыязджаць сюды нам аўтамабілі абсалютна бессэнсоўна. І таму все тыя людзі, якія прыязджаюць на сусветны эканамічны форум, яны карыстаюцца аўтобусамі і цягнікамі. І гэта абсалютна нармальна. Я бы сказала, што вось гэты лагістычны шлях, які часта займае ад гадзіны нават да 2, гэта таксама магчымасць навязаць нейкія кантакты. Асобная справа – гэта стыль убрання ў Давосе. Ён вельмі спецыфічны, і я не сустракала яго ні на адной сусветнай канферэнцыі. Канешне, галоўны аўтфіт – гэта касцюм, пінжак, вось нейкае паліто. Абавязкова сонечныя акуляры, бо тут вельмі моцнае сонца, і зімовыя буты. Гэта той атрыбут, па якім можна пазнаць вельмі спрактыкаваных удзельнікаў Давосу. Гэта выглядае не зусім звычайна для нас, але тым не менш у Давосе гэта всім зразумела. Яшчэ адно ўключэнне з Давоса нас чакае крыху пазней. Але
ці не забылі мы пра пытанне гледачам. Сёння адкажыце нам, калі ласка, ці турбуюць і цікавяць вас міжнародныя навіны. Што вас больш турбуе? Напрыклад, там Трамп і захоп Грэнландіі. Ці там скончацца пратэсты ў Іране, а мабыць, вы марыце і назіраеце за тым, ці наступіць дэмакратія ў Венесуэле. Навіна, якая мяне уразіла і, мабыць, нават натхніла. Гэта цытата. Прэзідэнт США Дональд Трамп заявіў, што вырашальную ролю ў аперацыі па затрыманні венесуэльскага лідара Нікаласа Мадура адыграла новая сакрэтная зброя, якую ён назваў дискомбобулятар. Дискомбобулятар! Гэта як у дзяцінстве. Гэта як у Андроід драмбуетак. Драмбуе, сексільярд і дискомбобулятар. Ну як гэта? Усё, давай. Усё, дзякую. Дзякую, вось, а нам застаецца з вами даведацца, ці паўплываюць усе гэтыя дыскабамбулятары на міжнародныя падзеі гэтыя на Беларусь. Пішыце ў каментарах, калі ласка, чым цікавіцеся, і ставце падабайкі і падпісвайцеся, калі вам гэта бяспечна. А пачнем мы... Давайте. Урэшце рэшт, з беларускіх навінаў з'явілася інфармацыя, што беларуская ўлада збіраецца забараніць рабіць аборты ў камерцыйных медцэнтрах. Гэта не першая забарона для такіх устаноў, але ёсць думка, што такім чынам дзяржава спрабуе вырашыць дэмаграфічны крызіс. Такі вось падарунак на год жанчыны, але ж яны не першыя, хто спрабуе прымусіць жанчын нараджаць больш. Зараз паслухаем трохі фактаў і статыстыкі. Дзякуй, Дзеніс. Дзякуй. Права на перапыненне цяжарнасці не універсальнае. На ранніх тэрмінах, то бок да 12-га тыдня, гэта магчыма ў большасці еўрапейскіх дзяржаваў: Даніі, Італіі, Нямецчыне, Фінляндыі, а таксама ў нашых суседзяў: Літве, Украіне і Латвіі. Да нядаўняга часу без перашкодаў гэта можна было зрабіць і ў Расіі. Аднак летась у большасці рэгіёнаў краіны стала дзеяць пакаранне за схіленне да аборту. Амаль 800 прыватных клінік здалі ліцэнзіі на правядзенне аперацыю. Больш жорсткія ўмовы дзеюць у Польшчы, Манака, а таксама на Мальце. Там перапыненне цяжарнасці дазволенае толькі ў выпадку пагрозы жыццю жанчыны. У Турцыі толькі ў першым трыместры, але для замужніх жанчын патрабуецца згода мужа, як, дарэчы, і ў Японіі. Ёсць краіны, дзе аборты забароненыя цалкам: у Нікарагуа, Сальвадоры, Філіпінах, Гандурасе, Андоры і шэрагу іншых дзяржаваў. Перапыненне цяжарнасці лічыцца крымінальным злачынствам. Паводле звестак Цэнтру рэпрадуктыўных правоў, поўная забарона дзее ў 24 краінах свету. Там жывуць каля 90 мільёнаў жанчын рэпрадуктыўнага ўзросту. Але эксперты падкрэсліваюць, забароны не зніжаюць колькасць абортаў і робяць іх небяспечнымі. Нелегальныя працэдуры штогод прыводзяць да 70 000 смерцяў жанчын. Каб паразмаўляць пра правы жанчын у рэпрадуктыўнай сферы, мы запрасілі праваабаронцу, фем-актывістку, сапраўдную экспертку Насту Базар. Вітаем. Насточка, добрай раніцы. Слухай, ну вось, ці ёсць увогуле нагода турбавацца за беларусак, бо забарона абортаў у камерцыйных медцэнтрах, гэта же не азначае увогуле забарону абортаў. Я лічу, што ёсць нагода турбавацца, таму што чаму забаранілі менавіта ў камерцыйных медцэнтрах? Некаторыя кажуць пра тое, што гэта эканамічны пункт гледжання, што цяпер усе пойдуць у дзяржаўныя, але насамрэч статыстыка кажа пра тое, што вот гэта прадабортнае кансультаванне у медцэнтрах камерцыйных якраз такі ніжэйшае. То бок пасля гэтых кансультацый у медцэнтрах каля 20% жанчын перадумвае перараваць цяжарнасць, а у дзяржаўных клініках 38, здаецца. Я думаю, што ў гэтым таксама пытанне і ў тым, што гэта проста даўжэй і гэта менш дасяжна, таму што гэта кансультацыя, потым гэта яшчэ аналізы, потым яшчэ чарга, і такім чынам можна не паспець і можна ўжо і не зрабіць. Таму я думаю, што... То бок, ты думаеш, што... Гэта пачатак працэсу толькі. То бок, забарона, па-першае, у камерцыйных медцэнтрах, потым пойдзе нейкая забарона ўжо ў дзяржаўных медцэнтрах, і ўвогуле краіна Беларусь апынецца цалкам у забароне. Я думаю, што гэта цалкам магчыма. Будзем глядзець, наколькі гэта паўплывае на дэмаграфічны рост. Я думаю, што не, безумоўна. І я думаю, што, на жаль, рэжым
рэжым робіць усё, каб працягваць ціснуць, таму што іншага проста варыянту не бачыць і не ведае, не разумее, як можна даць трошку больш свабоды для таго, каб гэтую сітуацыю вырашыць. Таму што насамрэч, калі б у нас была добрая эканоміка, калі была б сексуальная асвета, калі б жанчыны былі ўпэўнены ў тым, што яны змогуць выхаваць гэтае дзіця і утрымаць, таму што ў нас велізарная колькасць разводаў і велізарная колькасць невыплаты аліментаў. І зразумела, што чым больш адукацыі, чым больш інфармацыі, жанчыны прымаюць рашэнне, што яны не гатовыя быць мамамі. То бок гэта не пра тое, што жанчыны не столькі пра тое, што жанчыны не хочуць, хаця агульнасусветавая статыстыка кажа пра тое, што ўсё больш людзей абірае не станавіцца мамамі, татамі, але тут пытанне больш пра тое, што жанчыны абіраюць не быць мамамі, а не хочуць. А гэта ты думаеш пра ціск ці ўсё ж такі пра кантроль? Зразумела, што гэта падобныя рэчы, але мы спадзяемся, што не знікнуць зусім гэтыя праграмы ў дзяржаўных, напрыклад, шпіталях, але адное, калі ты можаш там забараніць, а іншае, калі ты можаш пракантраляваць, колькі дзяцей нарадзіла. Гэта пра дэмаграфію ці пра кантроль? Я думаю, што гэта і тое, безумоўна, і мне важна таксама сказаць, што ціск насамрэч суправаджае жанчыну абсалютна на любой стадыі вось гэтай рэпрадуктыўнай гісторыі, таму што якраз успамінала учора, што калі, напрыклад, там людзі жэняцца, да, і цягам кажуць, мы хочам дзіця, і цягам 2 месяцаў цяжарнасць не наступае, з'яўляецца велізарны ціск з боку, ў першую чаргу, родных, што значыць з табой нешта не так. Я і сама некалі пад гэта патрапіла, і велізарная колькасць маіх сябровак, калі пачалі выходзіць замуж, аказалася, што гэта страшэнная праблема, што калі ты не цяжарыш за першы месяц, значыць з табой нешта не так, хаця абсалютна здаровыя 2 чалавекі могуць зацяжарыць цягам году. Гэта нармальная статыстыка. Потым, калі жанчына ўжо цяжарыць, гэта ўжо не тваё цела, гэта цела дзіцёнка, і все клапоцяцца толькі пра вось гэтага дзіцёнка, які ўнутры жанчыны, і пра жанчыну як бы клапоціцца не так і добра. Калі ты нараджаеш, тады зноў-такі ты ўсё вінна. Высыпала дзіцёнка, няма чаго было есці грушу і гэтак далей. Калі ты не хочаш дзіця, таксама на цябе ціснуць, бо ты жанчына, і ты павінна хацець дзіця. І атрымліваецца, што які б ты выбар не зрабіла, заўсёды будзе ціск велізарны. Таму я думаю, што ціск, безумоўна, створаны для таго, каб кантраляваць, для таго, каб як бы правакаваць дэмаграфічны рост, але яно так не працуе. І статыстыка гэта кажа. Усе краіны, у якіх ёсць забарона абортаў, гэта не прывяло да таго, каб было больш дзяцей. Да рэчы, ёсць жа статыстыка, я дадам, калі можна, што аборты ў цывілізаваных странах часта робяць жанчыны, у якіх ужо ці ёсць дзеці, ці якія замужам, бо яны разумеюць, колькі каштуе выхаваць дзяцей, колькі гэта высілка ўсяго астатняга. Але ж наступны крок — гэта небяспечнасць, калі забараняюцца афіцыйныя варыянты. Зразумела, што прыватныя цэнтры — гэта не адзіныя афіцыйныя варыянты, але дасяжнасць прыватных цэнтраў — гэта пра шырокае кола людзей. Калі гэта забараняецца, то гэта становіцца небяспечна для здароўя. Ці ёсць нейкая такая статыстыка? Канешне, па-першае, па-другое, варта сказаць, што ў любым крызісе заўсёды ў першую чаргу церпяць уразлівыя групы. І трэба разумець, што калі будзе забарона ў медычных цэнтрах альбо агулам забарона абортаў, зноў-такі пацерпяць жанчыны ва ўразлівым стане, таму што жанчыны, якія маюць мажлівасці, грошы, яны выедуць, калі што, ў другую краіну нават. Зараз тут таксама пытанне куды, да, таму што не тое, каб усе маглі атрымаць візу і з'ездзіць у іншую краіну. Але трэба разумець, што калі гэта маленькі гарадок, калі гэта вёска, калі далёка да бліжэйшай бальніцы, а там яшчэ чарга, а там яшчэ гэта предабортнае кансультаванне, то гэтыя жанчыны будуць у першую чаргу цярпець. Гэта жанчыны ў сем'ях з хатнім гвалтам. Гэта жанчыны, якія маюць якія-небудзь залежнасці. На жаль, яны будуць цярпець у першую чаргу. Плюс, безумоўна, гэта павысіць колькасць нелегальных абортаў, што заўсёды, канешне, вельмі дрэнна сказваецца на здароўю жанчын, таму што гэта павінна быць медычная працэдура у цэнтры, у клініцы. Слухай, ты сказала выехаць, а ці ўвогуле можа атрымацца так, што забарона аборта ў Беларусі прывядзе да медыцынскага турызму, і беларускі будуць, напрыклад, у Расіі. Я не ведаю, як там абмежаванне абортаў і у Грузію, Арменію, Казахстан, у якія краіны прасцей за ўсё з'ехаць? Я думаю, што цалкам магчыма. Я назіраю гэта ў той краіне, у якой мы зараз, дзе таксама ёсць забарона абортаў, але варта разумець, што калі тут яшчэ ёсць нейкая магчымасць рабіць вось гэты актывізм, да, бо тут ёсць фундацыі, якія дапамагаюць жанчынам, якія не маюць мажлівасці выехаць, альбо тут ёсць гэтыя сеткі актывісткі, якія кансультуюць, якія таксама расказваюць пра кантрацэпцыю і гэтак далей. У нас мы ведаем, што увесь НДА-сектар зачышчаны, і наўрад ці нехта
зможа зараз нейкую такую працу рабіць, нават адукацыйную, я не кажу про тое, каб рабіць аборты. Таму я думаю, што паглядзім з часам, але я баюсь, што так, што безумоўна гэта будзе адзін з варыянтаў, як вырашыць гэтае пытанне. А як ты думаеш, мы ідзем, ну мы як Беларусь, як дзяржава, якая вось прыдумала такі спосаб, ці ідзем мы да таго шляху, які ёсць зараз у Расіі, бо там ужо child-free нельга, няма дзяцей нельга, казаць пра то нельга, сексуальнае выхаванне нельга, і ну зараз нельга, толькі нараджай, і гэта твоя галоўная. Падавалось бы, да, так Расія была таксама цывілізаваная і ўключоная там да некаторага года у сусветны кантэкст. Беларусь нібыта падстройвае сваю сістэму медычную да гэтага, але ну, можна ж было б зарабляць грошы, выбачайце, на расейцах і расейках, каб яны, расійскіх жанчынах, каб яны прыязджалі ў Беларусь, і медычная сфера, ну, калі гэта патрэбна... Ну, у мяне ёсць яшчэ адна прапанова тады, як можна зарабляць. Напрыклад, зрабіць аднаполыя шлюбы, і тады палова Европы проста, і Расею, Грузіі і так далей будзе ездзіць у Беларусі, рабіць, і гэта будзе такі вясельны турызм, і на гэтым можна было б зарабіць вельмі шмат грошай. Але... І дэмаграфічна мог бы быць усплеск, бо калі б Гэта дзяцей... не скрэпненька. Да, это не скрэпненька. Але што я хацела сказаць яшчэ вельмі важны момант. Гэта, канешне, інфарміраванне і кантрацэпцыя. Ці ведаеце вы аральныя кантрацэпцывы для мужчын? Не. Іх няма. А ведаеце чаму? Таму што пабочкі. Таму што, ну навошта псаваць здароўе? Гэта праўда. Праўда ў тым, што кантрацэпцывы аральныя, яны ёсць в асноўным толькі для жанчын, і ўсе спробы стварыць аральныя кантрацэпцывы для мужчын прыходзілі да таго, што там, ну, занадта шмат пабочак, хаця аб'ектыўна жаночыя кантрацэпцывы таксама даюць пабочкі. А я, шчыра кажучы, толькі ў 2018 годзе даведалася, што ёсць жаночы прэзерватыў, калі жанчына сама дэцыдуе, ці хоча яна абараніць сябе ад там неабароненых сексу і можа як бы ім скарыстацца, не пытаючыся. Давай, там, не прапаноўваючы, да, давай-ка ты, калі ласка, вось выкарыстай прэзерватыў. Я даведалася пра гэта ў 2018. Я не ведаю, ці ведаюць жанчыны ў Беларусі, што ўвогуле такое ёсць. Таму для мяне пытанне інфарматыўнасці вельмі важнае, і, дарэчы, у Беларусі за апошнія 15 год вельмі знізіўся ўзровень, колькасць абортаў. І гэта звязана з некалькімі фактарамі, але першы фактар — гэта інфармаванасць о кантрацэпцыі і ўвогуле о рэпрадуктыўнай сістэме. І, дарэчы, што мяне парадавала, гэта якраз такі ўзрост 15-19 год, вось там амаль няма ўжо абортаў. Я гэта звязываю выключна як бы з актывісцкай НДАшнай дзейнасцю, калі гэта была інфармацыя дасяжная, але агулам проста стала менш жанчын рэпрадуктыўнага ўзросту. А чаму дзяржава, кіраўніцтва, не разумее гэтых рэчаў? Бо ёсць гэтая асвета, ты разумееш, там, мы разумеем, асветніцы разумеюць, але яны думаюць, што дэмаграфія звязана з тым, каб забараніць аборты і забараніць Вельмі павязана, вельмі ўсё павязана, таму што гэта немагчыма вырашыць толькі адным пытаннем дасяжнасці такіх працэдур. Таму што, напрыклад, чаму немагчыма ў нас увесці абавязковы дэкрэтны для мужчын? Я ездзіла па розных краінах яшчэ да 2020 года, мы вось пераймалі гэтую, як бы глядзелі, як у каго адбываецца. У Швецыі, напрыклад, год і 3 ўсяго лишь дэкрэтны, але абавязкова 3 месяцы павінен узяць другі дарослы. То бок, калі тата, там, напрыклад, нейкую колькасць, то жанчына мінімум 3 месяцы павінна взяць. Калі мама, то тата павінен взяць. І гэта ўсё было цудоўна. Мы хадзілі па розных карпарацыях, нам расказвалі мужчыны, як яны, значыць, адчулі гэтае бацькоўства, як яны, значыць, софт-скілс свае паднялі і так далей. До моманту, калі мы сказалі, што а калі б у вас выплаты ў дэкрэтным былі 30% ад вашага заробку, ці вы пайшлі б? Яны кажуць, не, гэта немагчыма. То бок, чаму у тым ліку наш мужчыны не ідуць нават калі б хацелі? Просто таму што эканамічна сям'я не выжыве. А ў Беларусі 30%? Не, 30%, да. У Беларусі гэта вось мінімалка, да, то бок, калі ў іншых краінах ты атрымліваеш часцей за ўсё тую колькасць грошай, колькі ты зарабляў, то ў Беларусі гэта фіксаваныя грошы, яны маленькія, і калі выбіраць, хто пойдзе ў дэкрэтны, мама ці тата, гэта проста эканамічна немагчыма. І атрымліваецца проста... Зразумела, мама, адразу мама. Да, і атрымліваецца, што гэта цягне за сабой вельмі шмат зменаў, да, гэта павышэнне эканамічнага стану ўвогуле ў краіне. Гэта уключонасць татаў, да, у нас гэтага няма. Гэта не выключэнне жанчын з дзецьмі з грамадства, таму што гэта насамрэч велізарная праблема, і я з гэтым таксама стыкнулася, калі ў цябе дзіця, ты ўсім перашкаджаеш, лепей сядзі дома, не ездзі ў адпачынак,
машынкі, бо тэхніку таксама будзеш перашкаджаць і гэтак далей. І таму проста зараз развярнуць гэта ўсё, яно чапляе адно за другое. І так, няма разумення, што для таго, каб нешта змяняць, трэба ствараць умовы, а не забараняць. Я ўпэўнена, што калі б у нас была большая адказнасць, лепшы падыход да планавання сям'і, да планавання бацькоўства, мацярынства, безумоўна, сітуацыя магла б паляпшацца. Але ў дадзеным выпадку я разумею жанчыны, якія проста разумеюць, што яны не змогуць выхаваць гэтае дзіця. Не кажучы пра тое, што большасць жанчын вераць у тое, што яны будуць жыць доўга і шчасліва, але статыстыка кажа за сябе, што ў Беларусі больш за 55% разводаў, і у нас страшэнныя невыплаты па аліментаў. І калі яшчэ жанчыны некаторыя мараць, што а ў мяне ўсё будзе добра, то частка жанчын ужо разумее, што дык як бы я гляжу навокал, большасць жанчын застаюцца самі з дзецьмі, і большасць жанчын самі іх выхоўваюць, і ці пацягну я гэта. І таму я думаю, што это абсолютно лагічны выбар не становіцца мамай. Ну, ось як пайшло з савецкіх часоў, так і так, на жаль. Чамусьці. Дзякуй вялікі, што прыйшла да нас з гэтай інфармацыяй, бо мне падаецца, гэта трэба заўсёды падкрэсліваць, каб нехта яшчэ даведаўся пра тое, як яно трэба проста казаць, што за гэтым стаіць. Проста каб жанчыны разумелі, што калі на іх ціснуць, чаму ты не цяжарыш, што гэта не толькі пра тое, што гэта ўсе хочуць шчасце для гэтай жанчыны, але што гэта мае за сабой нейкія падставы. Таму, калі ласка... І да чаго гэта можа прывесці? Так, калі ласка, беражыце сябе, калі ласка, рабіце такі свядомы выбар, які вам у жыцці будзе дасяжны. Ой, дзякуй вялікі. Наста Базар, фем-актывістка, праваабаронца, была з намі, і мы размаўлялі пра тое, што такое рэпрадуктыўны гвалт. Дарэчы, мы закранулі, што жанчыны прымаюць свае рашэнні, гледзячы на сітуацыю ў краіне, на эканоміку, на тое, як абараняюць ці ціснуць на іх правы. І жанчынаў таксама дзяржава заўсёды недаацэньвае. І аўтакраты вельмі часта недаацэньваюць жанчын. Гэта адбылося ў Беларусі ў 2020 годзе, гэта адбывалася ў 2025 годзе у Іране. І гутарка пра Іран праз некалькі хвілін у нас у нашай студыі, але спачатку нагадаем, які быў Іран да ісламскай рэвалюцыі. Прыгожыя маладыя жанчыны ў міні-спадніцах з дэкальтэ без хустак. Цяпер цяжка паверыць, але так выглядалі іранкі. Яшчэ 50 гадоў таму. Яны свабодна гулялі па вуліцах Тэгерану, вучыліся ва ўніверсітэтах, сядзелі ў кавярнях, мелі права галасаваць і працаваць, а таксама выглядаць так, як самі гэтага хочуць. Праўда, збольшага гэта тычылася заможных жыхарак буйных гарадоў. У той самы час у бедных кансерватыўных сем'ях у правінцыі жанчыны жылі ў іншых умовах. Там рэформы шаха Магамеда Рызы, Пахляві, які тады кіраваў краінай, успрымаліся як пагроза традыцыйнаму ладу жыцця. Нягледзячы на розную матывацыю, абедзве групы жанчын далучыліся да ісламскай рэвалюцыі, што ўспыхнула ў краіне супраць ураду шаха ў 1979 годзе. Іранкі ўдзельнічалі як у мірных маршах, так і ў жорсткіх вулічных сутыкненнях, далучаліся да страйку і байкотаў, змагаліся з паліцыяй, уваходзілі ў народныя аддзелы самаабароны і нават удзельнічалі ў партызанскіх нападах на ўрадавыя аб'екты. Праўда, кіраваліся дэманстранткі розным. Для адных гэта была барацьба за рэлігійныя каштоўнасці, для іншых канец дыктатуры, карупцыі і сацыяльнай несправядлівасці, што было ўласціва ўладзе шаха. Але ўжо праз некалькі тыдняў пасля перамогі рэвалюцыі стала зразумела, новы ўрад не збіраецца выконваць усе абяцанні. Іран стаў тэакратычнай дзяржавай, а рэлігійныя лідары, што прыйшлі да ўлады, у тым ліку дзякуючы жанчынам, не толькі не пашырылі іхныя правы, але і пазбавілі многіх правоў, якія жанчыны ўжо мелі. Сёння іранскія жанчыны не могуць вучыцца, працаваць, выязджаць з краіны без дазволу мужа ці бацькі. Таксама ў Іране дагэтуль дзейнічае гендерная сегрэгацыя. Школы і працоўныя месцы раздзеленыя на мужчынскія і жаночыя, а ў грамадскім транспарце, у прыватнасці ў аўтобусах, жанчыны мусяць займаць заднія месцы. Толькі нядаўна ў Іране паслабілі прымусовы закон аб нашэнні хіджабу. Летась у кастрычніку ўрад абвясціў, што штрафы і пакаранні за адсутнасць хусткі сыходзяць у мінулае. Гэта стала рэакцыяй на масавыя пратэсты, што ўспыхнулі ў краіне ў 2022 годзе. Пасля смерці 22гадовай Максы Аміні, якую затрымала і моцна збіла паліцыя нораваў за няправільна пакрытую галаву. Пры гэтым закон цалкам не адменены. Артыкул 638 ісламскага крымінальнага кодексу, які прадугледжвае пакаранне за, цытата, непрыстойныя паводзіны, у тым ліку, калі жанчына з'яўляецца на людзях без хусткі, застаецца ў сіле. Больш за тое, улады перыядычна намякаюць на вяртанне да строгіх правілаў. Таго самага патрабуюць і кансерватары.
Ведаеце, вось бабулі жанчын хадзілі калісьці ў міні-спадніцах, а іх унучкі рызыкуюць жыццём, нават калі неяк неправільна павяжуць хустку. Я хачу нагадаць усім жанчынам, што калі вы думаеце, што ў вашай краіне вашыя правы абароненыя, што няма ніякага ціску, заўсёды ўсё можа змяніцца. І патрыархат працягне ціснуць на вас, шаноўныя мае спадарні. Ну, гэта так, я звярнулася да сваіх сябровак, каб мы разумелі, што правы жанчынаў ніколі не абаронены, і наша з вами справа іх абараняць. Увогуле, пра Іран, да Ірану. Так, наконт Ірана, увогуле мы вельмі мала ведаем пра Іран, пра яго гісторыю і сучаснасць, між тым, тое, што там адбываецца, у нечым падобна на Беларусь. Але шмат чым і не падобна, ну, дзякуй Богу, бо днямі была агучана лічба загінуўшых, і яна жудасная. Карацей, разбірацца з гэтым пытаннем мы будзем разам з Людвікай Влодак, рэпарцёркай, сацыялагіні Цэнтра даследавання ўсходняй Европы Варшаўскага універсітэта, сапраўдная экспертка па пытанню, якое нас вельмі цікавіць. Вітаю! Добрый день. Добрый дзень, добрай раніцы. Першае галоўнае пытанне. Якія фактары сталі галоўнымі прычынамі пратэстаў у Іране? І ці можна пратэсты ў Іране параўнаць з пратэстамі ў Беларусі 2020 года? Ці ёсць нешта агульнае? Да, понятно, сравнивать всегда можно, но дело в том, что в Иране сейчас никаких там ни президентских, ни парламентских выборов не было. Это, конечно, не первые протесты в Иране за последних, я бы сказала, 5-6 лет. Это уже 4-й раз, когда люди выходят на улицы. Вот эти протесты, они как бы просто все предыдущие, они были утоплены в крови. Там тысячами люди погибали. Например, в 2019 году, это было в ноябре, тоже закрыли интернет. И за 2 дня, кажется, убили с 1000 до 2000 людей. Потом была вот эта волна протестов в 2022 году, после смерти Махсы Амини. Там основной причиной протестов был хиджаб, как бы закон про хиджаб. Сейчас они более причина экономическая, но это всегда все вместе, совместимо, как бы триггером может быть одно или другое. На тот раз это был просто местная валюта, она сильно упала, там инфляция более 40%. Первые, кто начал протестовать, это были торговцы, так называемые базари. Но все-таки люди там все почти недовольные. Режим держится на очень маленькой группе, сильно коррупционированной, которая зарабатывает. А все остальные, они просто... Там безнадега такая, люди очень хорошо образованные, но никто почти не работает по своей профессии. Молодые люди после университета, они ездят на такси или вообще ничего не делают. Там безработица выше 40%. Неофициально, конечно, но есть. И как бы все вместе, и женщины, которые недовольные, и люди по экономическим причинам, и как бы каждая волна протестов, она заканчивает, потому что к людям просто стреляют, их массово сажают за решетки, есть политические протесты, но все-таки причины, для каких люди выходят на улицы, они не останавливаются, они все-таки есть. Один раз я брала интервью у очень известной юристки, адвокатки иранской Насрин Сатудат, и она мне сказала, что в Иране общество как уголки, что как бы они там жар есть, хватит один триггер, как бы волна ветерка, и все поднимается. Да, да. И на тот раз это было падение валюты, но сейчас уже люди, по-моему, уже не выходят, массовых шествий уже нету. А вот у 22-м годзе... Но это заново будет, по-моему. Вы казали, у 22-м годзе гэта было жаночае пытанне хиджабаў. Да. То бок у 22-м годзе мы можем сказаць, што гэта пратэстоўцы, па-першае, жанчыны былі? Да.
конечно, там, как я сказала, присоединились другие И так само. тоже. Да. И причины были разные. Триггером был хиджаб, насильственный как бы закон про хиджаб. Махса Амини, это была женщина, которую просто поймали на улице. Там есть эта полиция, Гяште Эршот называется. Это полиция, которая соблюдала за тем, чтобы женщины как бы правильно были одетыми. И ее просто очень жестоко избили, она умерла. Она умерла уже в больнице, но как бы без сознания ее вывезли уже в больницу. Ну, они там ее просто, наверное, за это она умерла. И это было основной причиной протестов. Но, конечно, во всех городах, где люди были на улицах, там не только женщины были, все как бы общество. И причины, для которых люди выходили, они были разные. Дело в том, что Исламская республика, как такова, она стала очень неэффективной системой. Політична, економічна система. Как бы причины есть разные, но все уже видят, для всех уже очевидно, что этот государственный строй, он уже правильно не работает. А давайте параўнаем з Беларусю, бо гэта вельмі істотна. Апошні ўжо 6 гадоў. 6 гадоў беларусы, 30 гадоў кажуць, што сістэма неэфектыўная, але вось з апошніх пратэстаў кожны год мы чулі пра тое, што вось рэжым рухне, ён сыдзе, ён згіне, нешта яшчэ. Але і таксама была яшчэ казка пра тое, што калі выйдзе мільён, калі выйдзе 2 мільёны на вуліцы, тады ўсё адразу дыктатура знікне. Але не знікае, і мы бачым, што гэта не знікае ні ў Беларусі, ні в Іране, ні ў краінах, якія змагаюцца, а іранцы змагаюцца шмат гадоў. І таксама адукаваныя людзі таксама разумеюць пра свае правы, але нічога не змяняецца. Чаму вось гэтая вялікая колькасць людзей, якія, як вы кажаце, і ў Іране, і ў Беларусі супраць рэжыму не могуць, як кажуць, скінуць гэтых диктаторов, гэтую диктатуру? Да, режим, он просто очень жестокий. И, по-моему, они знают, что они борются не только за власть, но просто за свою жизнь. Да, потому что они... Да, точно. Так. Они столько уже там накопили, что люди их просто ненавидят. Да? И еще, например, в 29-м году, как люди выходили на улицу после президентских выборов, как раз как в Беларуси, тогда люди еще верили, что систему можно как-то реформировать, что она в основном хорошая, но там есть недостатки, да. А сейчас уже как бы более-менее все понимают, что система, она как такова просто неэффективна, и никакие там реформы, это уже не придется наладить просто экономику, например. Дело в том, что у системы, иранской системы, она очень жестокая. Там есть революционная гвардия, так называемый СЕПОХ. И есть тоже как бы обычайшая полиция, армия. И мне кажется, что если вот эти силовые структуры, хотя бы одна из них не пройдет на сторону людей, там ничего не изменится. Там сотни тысяч вот этих структур силовых, и просто люди с камнями против такого... А як зрабіць так, чтобы силовые структуры перешли на бок? А вот этого я не знаю. Гроши. Только гроши. Да. В сучасном свете только гроши, прошу. Мне так подается. Да, но еще это как бы вы тоже это про вопрос иностранной интервенции, да? Конечно, Америка хочет использовать эти протесты. Мне кажется, эта игра, она очень тоже рискована. Просто все знают, что действительно революцию может сделать только сам народ по себе. Конечно, можно им помогать, и надо им помогать. Например, получать связь с миром, да, или через санкции на лидеров режима. Но дело в том, что... что было в Афганистане, да? 20 лет была власть прозападная. Американцы сказали, что уходят, и за полгода вот этой власти тоже не было, да. И я тоже очень опасаюсь, чтобы в Иране не было такого тоже. Конечно, Иран страна, она большая, там почти 90 миллионов жителей,
Но дело в том, что революцию население должно делать как бы в стране. Это всегда делается в стране, так. а не извне. Добра, а ці варта нам, наприклад, європейцам, європейським політикам сачыць за тым, пільна сачыць за тым, што зараз адбываецца у Іране? Ці ёсць нейкія карэляцыі з еўрапейскай палітыкай? Ці неяк падзеі ў Іране могуць паўплываць на падзеі ў Европе? Да, конечно, могут. И я думаю, что как бы все должны следить за тем, что происходит. И, конечно, стоит стоять на стороне населения, которое очень страдает уже лет, как вы вспомнили, более 40 лет вот этот режим правит Ираном. Но вначале он тоже как бы... Там были субсидии, там у людей была хорошая работа, зарплата, были субсидии на продукты, на топливо. Сейчас уже несколько лет, как это все кончилось. Цены, они поднялись, как я говорила, безработица. И сейчас даже те, которые как бы в самом начале стояли за режимом, сейчас они уже хорошо знают, что режим как-то стал неэффективным, но все-таки свергнуть режим не так легко, да? У мяне апошняе пытанне, бо я разумею, што слова рэпрэсіі вось для беларусаў стала вельмі найбольш вядомым у 20-м годзе і пасля 20-х. Да гэтага гэта было такое палітычнае слово, а зараз гэта жыццё. Ці трэба нам арыентавацца на прыклад Ірана і нават Афганістана, што рэпрэсіі яны не сканчаюцца, а калі дыктатура застаецца, то рэпрэсіі ходзяць па колу. Ці мы можам спадзявацца у Беларусі, зараз пра Беларусь, што рэпрэсіі могуць скончыцца вось праз 6 гадоў, напрыклад? Я не думаю. Я думаю, что нелегитимная власть, она всегда будет репрессировать свой народ. Конечно, в Беларуси, по-моему, как бы Беларусь, она же в Европе, да, сотни тысяч людей уехали из Беларуси после 2020 года. Иранцы тоже уезжают, но им не так легко, не так просто уехать. И это одно, а второе, то, что как бы там сейчас погибло, сама власть, она признает, что погибло 3000 с чем-то людей. Больше за 3000. Да, они, конечно, говорят, что это иноагенты, что это Моссад, там, CIA. Это, конечно, неправда, да, там просто к людям стреляли. Возможно, погибло даже более 5000 людей. И, конечно, это невозможно, чтобы они все за 3000 были... Да. Это официальные крыницы. Да, 3000 с чем-то официальные, а говорят, что... Больше за 5. Да, больше 5000, возможно, даже еще выше. Но, конечно, это не все иноагенты. Это же население. Люди выходят в маленьких даже городках. Будем сачыць, будем працягваць. Дякую, што завіталі да нас. З намі была рэпарцёрка сацыялагіня Цэнтра даследаванняў усходняй Еўропы Варшаўскага універсітэта Людвіка Влодек. Дякуй. Мы працягнем зараз назіраць за гэтай сітуацыяй. І калі вас турбуюць міжнародныя навіны, калі ласка. І турбуе тэма Ірана, бо яе трэба вывучаць. Нам трэба праводзіць гэтыя паралелі, каб разумець, што рэпрэсіўныя рэжымы робяць з людзьмі. Калі ласка, зараз паглядзіце, што можна пачытаць і зразумець на гэтую тэму. Кніга, што больш за 100 тыдняў трымалася ў спісе бестселераў выдання «Нью-Йорк Таймс» і была перакладзеная на больш як 30 моваў. У мемуарах чытаючы Лаліту ў Тэгеране Азар Нафісі апавядае, як напярэдадні ісламскай рэвалюцыі вярнулася на радзіму з Амерыкі выкладаць ва ўніверсітэце. Аднак падзеі перакрэслілі планы жанчыны, і тады яна пачала збіраць студэнтак у сябе ў дома, каб чытаць забароненую ў краіне заходнюю літаратуру. Набокава, Джойса, Фіцджеральда, Остэн. Пакуль звонку бушавала рэвалюцыя, паліцыя чыніла рэйды ў суседніх дамах, дзяўчаты без хіджабу абмяркоўвалі тое, чаго ім бракавала ва ўласнай краіне – свабоду ад дыктатуры і магчымасць уласнага выбару.
Персеполіс Марджан Сатрапі выйшаў у 2000 годзе і стаўся бестселерам. Кнігу неаднойчы перавыдавалі, былі прададзеныя больш за 2 мільёны асобнікаў. Раман паказвае жыццё 8гадовай дзяўчынкі падчас ісламскай рэвалюцыі і вайны з Іракам, дзе публічная і прыватная рэальнасці супярэчаць адна адной. У дома вечарынкі іронія над уладай, на вуліцы страх і цэнзура. Маленькая Марджан марыць пра жыццё без гендерных стэрэатыпаў, але вымушаная насіць чадру. Баючыся пераследу, бацькі адпраўляюць яе жыць у Еўропу. У 2007 годзе кнігу экранізавалі. Фільм высока ацанілі ў Канах, а таксама намінавалі на Оскар. Назва наступнага раману можа прагучаць як тытул кулінарнай кнігі, але насамрэч гурток выпечкі турмы Эвін Сапідэ Галян апавядае пра адну з самых вядомых іранскіх турмаў і жанчын там у заключэнні. 16 рэцэптаў ласункаў, за якімі праступае цяжкі досвед 16 жанчын, допыты, таемныя аборты, гадзіны ў ізалятары. Дарэчы, аўтарка напісала кнігу, будучы адной з вязніц гэтай самай турмы. Кніга Мікіты Смагіна «Усім Іран» дэталёва разбірае іранскую сістэму. Пражыўшы ў краіне 5 гадоў, ён паказвае яе сярэдзіны, надаючы ўвагу супярэчнасцям паміж афіцыйнымі лозунгамі і паўсядзённым жыццём. А гэта, між іншага, высокі ўзровень адукацыі медыцыны пры жорсткім кантролі над свабодамі. Пакаранне смерцю за вераадступнасць і шырокая распаўсюджанасць атэізму. Аўтар фіксуе факты і размовы з мясцовымі жыхарамі, робячы краіну зразумелую для замежнікаў праз дробязі паўсядзённага жыцця. А вось зараз, шановнае гаспадарства, трошкі добрых, натхняльных навінаў, каб быць упэўнены, што ў свеце ўсё адбываецца, ўсё ідзе добра. Новины Час здорового света. человека. Мгм. К нам пришел Ярослав Писаренко с Ого! премьерой. У-ху! Ну, родненький, заходи, раньше с Слухайте, Белсатом. Я не ведаю, як там у свеце ўсё добра ці не добра, але ў Беларусі ўсё стабільна, ўсё клёва. Ну, конечно. Таму я зараз, ведаеце, паміж такімі блокамі зайду са сваімі прыкалюхамі. Ну, нормально. Я спадзяюся, вы зразумееце. На беларускіх вуліцах все яшчэ шмат снега, і былі цікавыя сюжэты, як беларусы з імі змагаюцца. У тым ліку у гэтай праграме гэтыя сюжэты былі. Все беларусы малайцы, мы гэта ведаем, тэма ўжо банальная. Мне падаецца, ведаеце, ўжо нават такі асобны культурны пласт з'явіўся, як асвятляецца гэта тэма ў рэгіянальных меды. Ну, сапраўды, нібыта асобны такі вось культурны пласт, і зараз будзе відэа з горак. Там дэкан факультэта механізацыі сельскай гаспадаркі Беларускай дзяржаўнай сельгасакадэміі Владзімір Гусараў сеў у трактар і нарадзіў. Вось зараз будзе сюжэт, калі ласка. Перший мужчина. Эй, Лео, мы сегодня почистим дороги и пойдем чистить дворы. Вам это не под силу. Это невозможно. Еще как возможно. Подойди-ка сюда. А завтра, если потребуется, мы выйдем и уберем снег. Откуда мне знать, что вы не врете? Не врем, потому что мы белорусы. А? Ну, хорош, Ну, просто хорош. Лео, бомба. приезжай. Ведаеце, гэта, мне Добра, падаецца, такая могла бы быць патэнцыйная супраца Крыстофера Нолана і Алексея Балабанова. Але мне толькі подобається. Мне подобається. У адным сказе першы раз, падаецца, прагучала недзе вось такі Вось сказ. гэтае прозвішча, так. Але я не ведаю, як вам, мне крышачку не хапіла. Вось у гэтым відэа Крынжа? Не, а можа быць і крынжа. Не ведаю, карацей, нешта мне не пасавала, і я Скончылася, так? взяў на сабе адказнасць і крышачку гэты відосік перамантаваў. То бок горкі могуць забраць сабе гэты самы відосік. Горкі, глядзіце! Глядзіце, Уважліва. І зараз давайте маё бачанне гэтага відэа, калі ласка. Давай. Эй, Лео, мы сегодня почистим дороги и пойдем чистить дворы. Ну, ось ведаеце, Леа Ді Капрыа вось Як дома. глядзіць з-за мяжы на вось гэтую сытую Беларусь, Ой, гэта смешна. дзе так беларусы круто умеюць змагацца з гэтым снегам. Слезы. Але, што? прабачце мяне, я на гэтым таксама не спыніўся. Давайте ўжо, каб закрыць тэму Леонардо Ді Капрыа з горкамі, да, паглядзім яшчэ трэці відосік. Эй, Лео, мы выйдем и уберем снег.
Это, ведаеце, калі б Титаник плавал не плавал, хадзіў по Мінскому мору, да, такі нібыта вайб. Але ведаеце, не толькі трактарысты ці там дэканы факультэты у Беларусі выйшлі прыбіраць снег. Там яшчэ дапамагае гэта рабіць штучны інтэлект, прыкіньце. Карацей, таксама відэа з горак. Так, трэба сабрацца. Відэа з горак, калі ласка, глядзім. Снега еще много убирать. Нужно всем подключаться. Мы пока киносеанс не начался, бежим убирать снег. Боже. Што, горкі самы крэатыўны рэгіён Беларусі А гэта не ты зрабіў, госць? Гэта не я зрабіў. Таксама ў горках. Слухай, я прызвычаілася, што ўсе гэтыя ролікі, яны, скрынжацінай такой, некая газета «Савецкая Беларусь», а тут нават, крэатыў і да слёз. Там капец, які крэатыў. Ведаеце, зараз будзе вельмі складаны жартик, паспрабуйце яго зразумець. Вось пра горкі, да? Я, канешне, не глядзеў новы «Аватар», але, падаецца, фінал у гэтага фільма будзе горкі. Так, як вядоўца, тады адкажу на твой жартик. Горкі! Горкі! Хлопцы, ідзем далей. Давайте. Я, конечно же, не могу покинуть вас без неких спортовых видосиков. Профессиональные, ведаеце. Про кёрлінг. Не. Вось зараз будзе цікава. Зараз такое пытанне. Ты ведаеш, што такое кёрлінг? Не перашкаджай Ярославу, ён у спорце. Я працую, Денис. Прыгожае слово. Карацей, вам пытанне, да? Які ў Беларусі нацыянальны від спорту? Хакей. А? Катя? Хоккей? Падтрымаю гэтага чувачка. Окей, тады давайте уключым зараз відэа. Вось яго паглядзім, глядзіце, калі ласка, на экран. Падаецца, што тут такога незвычайнага? Ножны шпурляк на льду? Ну так, нібыта. Я і сам у дзяцінстве так гуляў, просто мужики выйшлі на хакейную пляцоўку пагуляць у мяч. Так, а брама, яна... Але тут, ведаеш, тут нават не справа, што гэта не просто мужики выйшлі, гэта прафесійныя футбалісты рыхтуюцца да сезону. Гэта падрыхтоўка. Гэта каманда Слоніма так адпрацоўвае свае, так бы мовіць, дамашнія загатоўкі. Вось гэта вот я скальжу. Да, і ведаеце, калі вас будзе нехта пытаць, чаму Беларусі вось такі ўзровень футбола, вось можете просто, каб вось гэты дыскурс быў не надта такі велізарны, можете просто караценька паказаць ім гэтае відэа. Вось так рыхтуецца да сезону. Гэта, як кажуць, зумеры прыдумалі лядовы футбол. Мы гэтым займаліся ў 70-х, 80-х годах яшчэ. Гэта было нармальна. Прыйшоў са школы, кінуў усё гэта, падручнікі кінуў дзесьці і пайшоў па лёдзе бегаць. Ведаеце, у мяне яшчэ зараз такая думка, але яна крыху сумная. Магу сказаць? Давай. Раніца ўсё-такі нядзеля. Сумная. Просто, ведаеце, ва ўсім свеце людзі гавораць аб тым, што вось чаму футбалісты зарабляюць столькі, а настаўнікі і лекары столькі. Да, ну ёсць такі дыскурс, у тым ліку ён быў і ў Беларусі, але ведаеце, зараз сітуацыя ў Беларусі змянілася, і ў гэтай краіне сапраўды гэтае пытанне больш не пануе. Вось сапраўды ўраўняліся заробкі у настаўнікаў, лекараў і футбалістаў, але лекары і настаўнікі больш зарабляць нібыта не сталі. То бок толькі нашы эти хлопцы, футболисты зараз хлопцы. тут, да. Ну, то бок, з таким футболом. Я про гэтую тэму магу доўга так, давайте далей. Трэба нагадаць пытанне, якое мы задаем гледачам, каб ты змог пачытаць каментары. Ці, я разумею, што пасля горак ужо цяжка, але якія міжнародныя навіны вас цікавяць і цікавяць ли увогуле, про футбол можете напісаць. Як у Кот-д'Івуары, пішыце зараз, і праз некалькі хвілін мы пачнем чытаць вашыя каментары, а вось пакуль слова Аліне Коўшык. Міжнароднае таксама слово. Давос гэта пра эканоміку, гэта пра палітыку, канешне, але таксама і пра іннавацыі. Проста на вуліцах неверагодныя прадстаўленні шоу, якія робяць робаты, і якіх можна пабачыць, з якімі можна пазнаёміцца, з якімі можна патанчыць.
можна разом з ними потанчыць. І таких рэчаў тут просто маса. Можна адсачыць тыя тренды, якія мы пабачым ужо вельмі хутка на сусветных рынках, тое, чым мы сапраўды зможам карыстацца ўжо неўзабаве ў нашым жыцці. Ну, што вы думаеце пра такіх роботаў? Вам падабаецца? Прывітанне. Hi. My pleasure. Просто на вуліцах Давоса можна сустрэць шмат знакамітых людзей. Учора я бачыла Джастина Трудо, а сёння, о, боже мой, якія людзі, якія людзі. І я, Міша Рубін, прывітанне. Прывітанне. Міша гэта беларускі бізнесовец, беларуска-нямецкі, я бы сказала, які таксама шмат працуе з нашай дыяспорай. Што ты тут сёння робіш? Неделя, проведенная здесь, дает потом материалы для работы на целый год. Здесь проходит очень много так называемых сайт-ивентов, очень много мероприятий, которые не только в закрытой security-зоны, а здесь везде, на этой променаде, где мы с тобой и встретились. И в первую очередь очень много новых технологий можно здесь увидеть. Здесь, на этом пятачке, можно увидеть всех, можно вести закулисные беседы. И, как я уже сказал, не только для бизнеса, а для и политической работы, для нашей белорусской работы, нарабатывать багаж, который потом целый год обрабатывается. Я ведаю, што Давос гэта не месца, дзе прымаюцца рашэнні, але дзе яны абмяркоўваюцца рашэнні, которые будуць прынятыя далей. Что пишут у комментарах? Ці паспелі напісаць? А там пишут, тому давайте, у нас уже другі раз мы згадаем Крыстофера Нолана, его фільм «Інтерстеллар». Давай з самого початку. Давос быў, так? Так. Каментар. Чаму цяпер не праводзяць эканамічны форум Беларусі ў Капысе? А чаму? Пытанне. Мабыць, штосьці здарылася? На кантролі. У панядзелак будзе у Лукашэнкі. Далей, Дзеніс, гэта табе адказ. Я дастаю свой бурбулятар, каб не крануў дыскабамбулятар. Ну, гэта нешта на... Я нагадваю, гэта... Цэльны ідэя прэзідэнт. Трампа. Гэта ён адказаў на пытанне, што дзякуючы дыскабамбулятару вось яны схапілі Так, Мадура. гэта не Дзеніс ідзея, калі што. Так, ну тут такі больш сур'ёзны каментар. Зразумела, нас турбуюць міжнародныя навіны. Спадзяемся, што развітому свету вядома, як цяжка беларусам. Ну і чакаем, калі расійская імперыя распадзецца. Ну, такое. Ну, што? Далей, што тут было? О, вось тут сумны каментар. Чытаць міжнародныя навіны перад сном пустая задума, таму што калі раніцай прачнешся, ўсё будзе яшчэ значна горш. Не горш, інакш, я бы сказаў. А можа, як было? Не трэба думаць о том, што горш. Дарэчы, у нядзелю нічога не адбываецца. Я ў нядзелю, калі прачынаюся, такая, о, выхадны. А я, дарэчы, зараз так спрабую, калі атрымліваецца тэлефон у іншы пакой класць. Я таксама. Я пакідаю на кухні і вельмі добра сябе пачуваю. А тик-ток глядзець як без Ніяк, тэлефона? ніяк. У мяне няма тик-току. А ў трэц У мяне няма тик-току і трэц, у нас Ярослав для гэтага. Ён прыносіць усё гэта. Зараз яшчэ цікавы каментар. Людзі ў апошні час перасталі разумець анекдоты. Думаюць, што гэта міжнародныя ці беларускія навіны. Гэта такі ёсць тэлеграм-канал «Савецкая Беларусія». Мне падаецца, некалі ён некалі проста жыццё, квінтэсэнцыя жыцця. І вось яшчэ, дарэчы, цікавы каментар быў, гэта ён з'явіўся пасля размовы пра аборты, якая была тут у студыі. Такое зараз меркаванне. Нежаданне дзяцей — гэта следства інфантыльнасці, жаданне жыць лёгка і без клапот. Пад старасць гэта звычайна абарочваецца слязьмі і дэпрэсіяй. Гэта надта сур'ёзная тэма. Адрэфлексаваць. Зараз чалавек і старасці скажа нам, чым яно абарочваецца. Цянулася бурай. Слухайце, адзінае, што хочацца сказаць, мне падаецца, гэта і Наста сказала, гэта сказала і наша другая госця, якая казала пра Іран. Гэта ўсё пра рашэнне людзей. Цела чалавека, цела жанчыны, цела чалавека, жыццё чалавека. Вырашаць вам, а не... Ну, не, дзякуй, што вы напісалі, шановны, гэты каментар. Мы яго узялі да ўвагі, тэлеканал Белсат удзячны, што вы пішыце. Музыка зараз у нас Ярослав, пішыце пра Ярославу, яго ж дэбют, пішыце, ці ён крашык. Пішыце каментары, я тут буду гэта все чытаць і паговорым яшчэ.
Яны глядзелі на мяне, але не бачылі мяне. І менавіта так адносіны заходзілі ў тупік. Я намагаўся зразумець хаця прычыну, чаму не, але спакойныя размовы пераходзілі на крык. І як так? Вот пак знік контакт, антракт. Ну, хай так, хаця не можа быць, бо можа рухаліся ў такты гэты танец перажытага не мог не мець працяг, але не меў, і я не меў. Таму все спробы просто паставіў на паузу, а паколькі выбар трапляў не на мяне, ды клепей быць адному, чым разам. Усё так і было, покуль ты не з'явілася, і праз гэта ў мяне сілы ўсе, хоць сэрца ўжо знасілася, не баліць, таму я ўласна і не ведаю, што цяпер рабіць. Дзялі мяне, сам сабою дзялі, разбі мяне, ды зноў па частках згары. Там, дзе мы ўсе распачынаем свой шлях, знайдзі мяне галоўным сэнсам жыцця. Дзялі мяне, сам сабою дзялі, разбі мяне, ды зноў па частках згары. Там, дзе мы ўсе распачынаем свой шлях, знайдзі мяне галоўным сэнсам жыцця. Я шукаю сон жыцця, бо мне не бачыцца працяг, а ты нібыта маеш сілу, каб выцягваць з небыцця, як упартае дзіця. За гэта дзяк, бо штось даўно забытае жывае ў грудзях, і так што-то пачуцця з бруду ныцця, дзе сам сабе суддзя, яно ўздымаецца як сцяг. Гэта нараджае крык, я яго зацяў, каб рэхам гэта ўсё не разнеслася наўсцяж. І гэта цяжка, так, бо наш контакт нібы павольны і бясконцы зорапад. Праз гэтае жаданне ўзагадваем так шмат, нам надакучыла жадаць чагосьці наўздагаты. Я нібыта акрыбат, што пазірае на канат, а першы крок па ім распачынае хісткі шлях. І я спрабую зноў сябе пераканаць, што не сарвуся ў астатніх на вачах. Дзялі мяне, сам сабою дзялі, разбі мяне, ды зноў па частках згары. Там, дзе мы ўсе распачынаем свой шлях, знайдзі мяне галоўным сэнсам жыцця. Дзялі мяне, сам сабою дзялі, разбі мяне, ды зноў па частках згары. Там, дзе мы ўсе распачынаем свой шлях, знайдзі мяне галоўным сэнсам жыцця. Зрабі мяне галоўным сэнсам жыцця, бо без цябе святла няма ў вачах. Зрабі мяне галоўным сэнсам жыцця, жыцця, жыцця. Дзялі мяне, сам сабою дзялі, разбі мяне, ды зноў па частках згары. Там, дзе мы ўсе распачынаем свой шлях, знайдзі мяне галоўным сэнсам жыцця. Галоўным сэнсам жыцця. І зноў вітаем вас, шаноўнае спадарства. Вы глядзіце ў раніцу з Белсатам, Дзяніс Дудзінскі і Кацяра Нарецкая ў студыі. І мы пачынаем другую, трошки больш расслабленую частку. Вось Яраслав гэтага вайбу нам даў, мы працягваем нашы праграмы. Нагадваем, што чакаем вашых каментароў, лайкаў, падпісак, а грошы калісьці дасылалі, я ведаю, донаты. Донаты былі тыдзень таму. Супер, дзякуй, мы ўжо гэтыя на каву спусцілі, зараз можам таксама. І не забывайце адказваць на пытанне, якія міжнародныя падзеі вас цікавяць і турбуюць. У каментарах нагадаю, пішыце. што футбол, баскетбол, валейбол і іншы бол гэта таксама міжнародныя падзеі. Можна пісаць, калі там Іншы бол? Іншы бол. Шыбол. А мяне цікавіць пытанне, ці вы, Дзяніс, і вы таксама гледачы, удзельнічаеце ў гэтым флешмобе 10 гадоў таму. Чамусьці вось гэты 2016 год усіх трыгернуў і ўсе выкладваюць свае фотаздымкі. Калі удзельнічаеце, у мяне для вас дрэнныя навіны. Ну як у мяне? Не у мяне, а у нашага Андрушчы Сульжыца, які зараз распавядзе, што там такога небяспечнага. У сацыяльных сетках набірае абароты модны тренд. Людзі масава выкладаюць фота сябе 10-гадовай даўніны побач з сучаснымі здымкамі.
Такія калажы збіраюць лайкі і каментары, аднак за знешне бяскрыўднай забавай, як папярэджваюць эксперты па кібербяспецы, хаваецца сур'ёзная пагроза прыватнасці. Справа ў тым, што падобныя публікацыі маюць вялікую каштоўнасць не толькі для сяброў у стужцы. Параўнальнае фота з дакладна вядомым інтэрвалам у часе – ідэальны матэрыял для навучання алгарытмаў штучнага інтэлекту. Яны дазваляюць сістэмам значна лепш разумець, як змяняецца знешнасць чалавека з узростам і распазнаваць асобу нават па старых або нізкаякасных здымках. Асаблівую небяспеку гэта нясе ў кантэксце дыпфейкаў. Калі алгарытмы маюць дастатковую колькасць персанальных дадзеных, яны здольныя ствараць вельмі праўдападобныя відэа і выявы. У спалучэнні з банкаўскімі і іншымі сервісамі, дзе выкарыстоўваецца біяметрыя, гэта можа прывесці да фінансавых ідэнтыфікацыйных махінацый. Дапаўняюць карціну і подпісы пад фота. Згадкі пра навучанне, працу або канкрэтныя гады – гэта гатовыя падказкі для ўзлому акаунтаў. Менавіта такія дэталі часта выкарыстоўваюцца пры аднаўленні доступаў да электронных сервісаў або ў схемах сацыяльнай інжынерыі. Эксперты раяць не ўдзельнічаць у вірусных флешмобах без разумення наступстваў. Калі ж здымкі ўсё ж публікуюцца, варта мінімізаваць рызыкі, абмяжоўваць аўдыторыю, прыбіраць тэхнічную інфармацыю з файлаў і не дадаваць лішніх тлумачэнняў. У эпоху штучнага інтэлекту нават звычайная настальгія можа стаць крыніцай праблем, калі забыцца пра лічбавую бяспеку. Але снег ўсё роўна фатаграфуйце, бо ў якім-небудзь 30-м, 31-м годзе будзеце выкладаць фотаздымкі снега, і якая была халодная зімка ў 26-м будзеце пісаць у сваіх інстаграмах. Ну, калі ўвогуле застанецца інстаграм праз 5-10 гадоў. Не, будуць шахматы. Шахматы і фотоапарат. Спадзяемся, усё застанецца, а мы вернемся да галоўнай тэмы беларускай – маразы. Сіноптыкі абяцаюць, што маразы пойдуць на спад, на наступным тыдні ўжо будзе цяплей, а нам застаецца з вамі гэта вось тэмпература ў кватэрах, назіраць за ёй і рабіць, каб было камфорт. І вось пасля таго, як некалькі раёнаў Мінска засталіся без цяпла, а гэта мы абмяркоўвалі учора ўжо, абмяркоўвалі, паглядзіце. А Лукашенко выказаўся, што занадта цёпла топяць у беларускіх кватэрах. І трэба менш тапіць у беларускіх кватэрах. Здаецца, камунальшчыкі беларускія заўсёды кожнае слова хапаюць, выконваюць, таму трымайцеся, можа стаць халадней. Напішыце, дарэчы, якая тэмпература ў вас у памяшканні і ці вы яе адсочваеце, бо мне проста заўсёды холадна. Ось такая сітуацыя. А вось якая павінна быць насамрэч тэмпература для таго, каб добра сабе адчуваць, нам зараз раскажа доктарка Майя Церакулова. Яна з намі на сувязі з Беластоку. Вітаем, вітаем. Майя, вітаем. Добрый дзень, добрый дзень. Заўсёды прыемна вас бачыць і чуць. Ці чуеце вы нас зараз? Я вас слышу, да, у меня все хорошо. Тады сувязь ёсць. Добра, пачынаем. Ці можна лічыць 20 градусаў комфортнай тэмпературай у жылых памяшканнях? І увогуле, якая тэмпература павінна быць у памяшканнях, у жылых памяшканнях, у кватэрах? Страшно даже сказать это, но я в данном случае согласна с Лукашенко. В минских квартирах слишком сильно топят. И температура 18-22 градуса является физиологичной для человека, а 20 градусов — это оптимальная температура воздуха в помещении. Да. Аптымальная, але калі мне, напрыклад, як кажуць, як жанчыне, холадна у плюс 20, ёсць такое меркаванне, што нешта са мной не так, ці я захворваю, ці нешта мяне чакае. Дарэчы, яшчэ ёсць вось гэтая розніца паміж, калі мужчынам цёпла заўсёды, а жанчынам холадна ў кватэры. Як вось гэты баланс знайсці, і ці не з'яўляецца гэта такой падставай для захворвання, калі я адчуваю, што холадна ў кватэры? Если кто-то при температуре в 20 градусов ощущает, что ему холодно, это, во-первых, сбой терморегуляции, это основание для того, чтобы подумать,
о привычках, об образе жизни. И почему иногда женщины чувствуют, если холод, вообще чувство холода субъективное, оно может быть характерно для ряда заболеваний. Например, анемии очень часто встречаются у женщин и не так часто у мужчин. Стоит проверить там железо, либо функцию щитовидной железы, либо уровень мышечной активности. Вот это тоже, чем могут отличаться мужчины от женщин, с количеством развитых мышц. То есть тут надо подумать о физкультуре, сдать какие-то анализы. Но физиологическая норма для организма 18, 20, 22 градуса, при которой человек не должен ощущать холод. А чи може бути небяспечная занадта нізкая ці занадта высокая тэмпература? Бо вось калі батарэі гэтыя уключаюць і ты не можаш іх адрэгуляваць, некалі дыхаць немагчыма. Вось чым гэта можа і нізкая, і высокая перашкаджаць жыццю дарослых, ну і дзяцей, зразумела? Температура, которая может негативно повлиять на здоровье человека, низкая меньше 15 градусов, высокая больше 26 градусов. То есть это температура, при которой организму тяжело поддерживать собственную терморегуляцию и могут исчерпаться возможности терморегуляции, может случиться там переохлаждение или тепловой удар. А як часто і на колькі хвілін трэба праветрываць памяшканне? Бо у нас, напрыклад, у сям'і заўсёды гэта. Я адчыняю вокны, Кацярына зачыняю. Я адчыняю, яна зачыняе. Колькі хвілін трэба трымаць адчыненым в окно, каб добра праветрыць памяшканне? І ці трэба? Угу. Лучше проветривать помещение, потому что при закрытых окнах у нас люди живут, выдыхают углекислый газ, мы готовим. Это все уменьшает количество кислорода в помещении, и желательно проветривать дважды в день, утром, когда проснулись, вечером перед сном. 5-10 минут активного проветривания, такого сквознячка даже достаточно. А вось вы, як доктор, Майя, адкажыце, калі ласка, людзі хварэюць не ад нізкай тэмпературы, а ад сквазнякоў менавіта, ці неяк наадварот, і я нешта не разумею. Нізкая тэмпература – гэта добра, а вось сквозняк – гэта дрэнна. Так, люди болеют от инфекций, а не от воздуха, не от температуры воздуха. То есть, если у нас есть хроническое переохлаждение меньше 15 градусов, тогда могут быть последствия. Это не то, что мы там считаем насморк, кашель, то это вот переохлаждение. Насморк, кашель — это вирусные инфекции. Вот как раз вирусные инфекции — это то, что у нас распространяется зимой, потому что мы живем в закрытых помещениях, которые редко проветриваются, в большей скученности. Вот так распространяются инфекции. Что может случиться при переохлаждении? Понятно, что циркуляция воздуха, она провоцирует большие потери тепла. Так работает физика. Большую потерю тепла, и это может спровоцировать некоторое переохлаждение, и тогда могут заболеть мышцы, например, которые хронически подвергались переохлаждению. Люди, которые говорят, что у них там без шарфа начинает шею ломить, они в каком-то, они правы. И проблема в таком случае в мышцах. И что надо делать? Нужно эти мышцы тренировать, чтобы у них была лучшая способность к терморегуляции, к сокращению, к контролю собственной температуры. А ці вось гэтае пытанне ачышчэння паветра ў кватэры, яно зараз такое актуальнае. Зразумела, хто жыве ў Еўропе, у тых паветра больш бруднае. Вось, напрыклад, тая ж Польша, тут ёсць праблема, бо ёсць ацяпленне з печ, так, драўляная. Але у Беларусі вось пісалі, што ў Менску быў смог, што нібыта бруднае паветра. Ці гэтыя гаджеты, каб чысціць паветра ў кватэры, ці яны павінны быць у кожнага, ці гэта абавязкова, ці гэта сапраўды нечым дапамагае? Калі ласка, доктар, памагіце, ці трэба грошы на гэта аддаваць, ці не аддаваць? Мне трэба прыняць гэтае рашэнне. Есть возможность, то можно. Они не вредят, они действительно в какой-то мере чистят воздух. Гораздо более они полезны в помещениях, в общественных местах, в каком-нибудь группе детского сада. Имеет смысл. Просто у себя дома, опять-таки, достаточно проветривать помещение, даже если смог. Мы можем выбрать час, когда ветер на улице, и уже меньшее количество этих микрочастиц будет в воздухе. Либо утром рано, когда у нас машины не ездят в таком количестве. То есть, поэтому говорят, утром и перед сном, когда нет часа пик, нет загрязненности такой воздуха, которая там типична для мегаполисов, для крупных городов.
Проветривать помещение в в жилой квартире, где живет только одна семья, достаточно. А очистители воздуха — это хорошая идея для школ, садиков, для тех мест, где большое количество людей закрыто в одном помещении. А што больш карысна для нашага здароўя і самаадчування, добрага самаадчування? Кандыцыянер ці адчыненае акно і ўсе гэтыя скразнякі і гэтак далей? Што лепей абраць? Открытое окно — это просто необходимость. Без него у нас будет дефицит кислорода, постоянное кислородное голодание, слабость сонливости, и прочие прелести. То есть открывать окно нужно в любом случае. Кондиционер не нужен в любом случае. Но хорошо, потому что он помогает регулировать температуру тела и сохранять ее в комфортном вот этом диапазоне 18, 20, 22 градуса. Поэтому хорошо иметь оба, периодически проветривать квартиру и сохранять оптимальную температуру. Помимо температуры, нам нужно еще помнить о влажности помещения. Это тоже такой необходимый фактор. Влажность должна быть 40-50 градусов. Если воздух слишком сухой, мы чувствуем себя плохо. Пересушенный воздух часто провоцируется слишком высокой температурой, и в целом отоплением. Поэтому помимо очистителей воздуха, кондиционеров, гораздо более дешевое и при этом полезное устройство — это увлажнители воздуха. К ним нужно прилагать гигрометры. То есть помимо термометров дома нужен гигрометр. Он стоит 20 рублей белорусских. Это дешевенькая штучка. Сначала купить, проверить температуру, влажность в помещении. Если там низенькая влажность, часто бывает в отопительный сезон, тогда еще купить увлажнитель. Тоже 100 рублей может он стоит. Недорогая вещь, не как кондиционер. И очень полезно, особенно если в доме есть маленькие дети, они теряют очень много влажности при отоплении, потому что у них относительно высокая поверхность, площадь кожи, относительно их веса, и у них риски потерь, дегидратации, слишком сильной потери влаги через кожу велики. Ага. Я записал набыть гигрометр. Гигрометр, так? Так. Гигрометр. Набыть гигрометр будет. А вот глядите... Дешевая штучка, если он показывает меньше 40% влажности, увлажнитель воздуха. А коли болей? Ага. А коли болей, болей так, за 50. Что робить тады, коли болей за 50%? Такое тоже бывает, и мы это можем видеть, если влажность больше 60%, у вас уже будет конденсат на окнах. И это тоже нехорошо. Для здоровья человека максимальный риск — это перегрев, потому что основная терморегуляция происходит с потерей жидкости с кожи, испарением. И когда слишком высокая влажность, то у нас плохо происходит испарение. Это больше актуально для тропических стран. В наших условиях высокая влажность, основной ее риск — это плесень. И клещи могут развиваться постельные в условиях высокой влажности. Тоже не очень хорошо. Поэтому проветривание помещения — одно из самых эффективных способов, потому что когда на улице низкая температура, а в помещении высокая температура, проветривание очень сушит воздух. Достаточно эффективно. Микропроветривание постоянное, включенное есть окна современные, пластиковые, которых возможна функция микропроветривания, либо установки специальных, сквозь стены, регуляторов температуры. Все это способствует снижению влажности в помещении. Вось бачыце, патрэбна гэты баланс шукаць. А ёсць жа сітуацыі, калі не даглядзеў і зімой па вуліцы з працы ідзеш і замёрз. Вось як трэба хутка сагравацца, бо я памятаю, што ў дзяцінстве ты пад гэту гарачую ваду свае холодныя рукі і пасля не адчуваеш іх, напрыклад. Ёсць спосабы кілішак чаго-небудзь, напрыклад, а як па-медыцынску патрэбна ногі пагрэць, я не ведаю, ванну прыняць, як сагрэцца, калі ты замёрз на вуліцы і прыйшоў да хаты? Более эффективный способ согреться — это мышечная работа. Вы, может быть, в детстве тоже описали, когда с этими саночками вверх, а потом с горки вверх, и вообще не холодно. Потому что нужно работать мышцами, и это лучший способ согреться. Можно и горячую воду. В целом
Слишком горячая вода после слишком сильного морожения тоже сомнительная история, может повредить кожу. Охлаждение, переохлаждение даже меньше 2 часов, как правило, не сказывается на здоровье человека. То есть, не чувствуете слегка пальцы, если они не посинели, в целом особо ничего страшного не произошло, со временем чувствительность вернется. А что мы можем, выбачайте, порекомендовать тем, у кого посинели пальцы? Ну, это так, жартик. Вообще, то же самое физическое, если просто они побледнели, да, вы их не чувствуете, растирание их, рук друг от друга и физическая работа, то, что гораздо, наиболее эффективный способ расширить сосуды, увеличить кровоток в них, это вот прийти в более-менее, в теплое место, или даже если вы на улице остаетесь, попрыгать, побегать там, то, что нет более эффективного способа улучшить кровоснабжение, чем заставить мышцы работать. Ох, дякую вялікі. Хочется додать, расширьте ему кто-нибудь уже это кровоснабжение, як кажуть. Допоможите мужчине разжать Дякую пальцы. вялікі за парады. Дякую. З намі на сувязі была доктарка Майя Теракулова. Дякую вялікі. Ось беражыце сябе, рабіце ўсё так, каб дачакацца Напишите, вясны. калі ласка, нам зараз у каментарах, калі вам гэта бяспечна, якая тэмпература зараз у ваших кватэрах. А калі у вас Што есть адбываецца? гідрометр, напишите таксама, якая у вас вільготнасць. А таксама напишите, не пишите, як вас завуць, хай гэта будзе для вас бяспечна. І падабайкі паставце і Майі Теракулавай, і нам, і Ярославу з прэм'ерай. Давайте ўжо чакаць вясну. Я ўжо мне неяк і вільготна, і холадна, бо нашы рэпарцёры ўжо дакладваюць, што ў некаторых краінах вясну чакаюць, а мабыць, уже і дачакаліся нечага. Чаканне вясны з кветкамі ў руках. Нягледзячы на зіму, у Амстэрдаме ўжо пануе вясновы настрой. На музейнай плошчы гораду адзначылі нацыянальны дзень тюльпанаў, традыцыйны старт продажы гэтых кветак. З гэтай нагоды гараджанам і гасцям бясплатна раздалі 200 000 тюльпанаў. Кожны мог сарваць сабе да 10 кветак, кавалачак будучай вясны. Мы святкуем вясну, яна хутка прыйдзе. Цяпер яшчэ зіма, але вытворцы ўжо гатовыя найбліжэйшым часам напоўніць кветкамі усе крамы. Хоць тюльпан паходзіць з Азіі, ужо стагоддзямі ён ёсць сімвалам Нідерландаў, дзе клімат і глеба ідэальна падыходзяць для яго вырошчвання. Сёння Нідерланды найбуйнейшы ў свеце вытворца тюльпанаў. Летась тут вырасцілі 2 мільёны гэтых кветак. Пакуль у Амстэрдаме вясну набліжаюць кветкамі, у Харватыі яе клічуць звонам. На поўначы краіны званамі напоўнілася звычайна ціхая вёска Глеў. Тут прайшоў абрад дыды-скамэншчыцы або старыя скамэшніцы. Адзін з самых незвычайных народных фестываляў Цэнтральнай Еўропы. Дзесяткі перапранутых мужчынаў у вялікіх востраканцовых шапках з авечай шкуры танцуючы ідуць ад хаты да хаты. Паводле павер'яў, гучныя званы павінны адагнаць зіму і паклікаць вясну. Лічацца, што карані свята ідуць у старажытныя паганскія абрады. Так рабілі нашыя дзяды і прадзеды. Мы працягваем гэтую традыцыю і атрымліваем ад гэтага задавальнення. Яна радуе людзей і адначасова нас забаўляе. Падчас абраду дыды вядуць сімвалічную нявесту, вобраз нараджэння новага года і ўрадлівасці, і шукаюць ёй жаніха. Абышоўшы ўсю вёску і так і не знайшоўшы яго, дыды завяршаюць абрад, каб у наступным годзе зноў сабрацца і прагнаць зіму. У невялікай вёсцы ў цэнтральнай Іспаніі у правінцыі Авеля прайшоў старажытны фестываль Ляс Люмінаріас. Напярэдадні дня святога Антонія апекуна жывёлы на вузкіх вуліцах запалілі дзесяткі вогнішаў. Каля сотні коней разам з вершнікамі пераскоквалі праз полымя. Паводле традыцыі агонь і дым ачышчаюць жывёлінаў і абараняюць іх ад хваробаў на ўвесь год. Фестываль працягвае гасцей з усёй краіны. Абраду ўжо больш за 3 стагоддзя. Ён узнік у час, калі Еўропа накрывалі эпідэмія, што масава вынішчалі коней. Іспанцы верылі, што агонь і дым гэтага рытуалу здольныя абараніць жывёлу ад хваробаў. Як мы бачым, важныя рытуалы і артефакты застаюцца ў гісторыі. І калі яны такія прыгожыя, цікавыя.
І прапануем зараз паговорыць пра артефакты навейшай нашай з вами беларускай гісторыі. Нядаўна масавы выхад палітвязняў папоўніў музеі беларускай салідарнасці. Што гэта за экспанаты, нам зараз раскажа Ігор Станкевіч, каардынатар праекту да дыгіталізацыі калекцыі музея Новай Беларусі, і Вольга Каралёнак, арт-менеджерка музея Вольнай Беларусі. Добрай раніцы. Вітаю. Добрый день. Вы распавядзіце, ці з'явіліся новыя артефакты, колькі і што гэта было ў музеі, у экспазіцыі? Так, у снежні вызвалілася вялікая група палітвязняў 13 снежня, і наш музей з той нагоды папоўніўся новымі аб'ектамі. Некалькі дзесяткаў аб'ектаў мы атрымалі. І адразу па гарачых слядах адкрылася выстава, якая атрымала назву 123. 123 чалавекі вызвалілася, і вось такая лаканічная назва падалася нам на самы прыдатны для гэтай нагоды. Усе аб'екты цікавыя па-сваяму. Прабачце, колькі аб'ектаў вы казалі? Папоўнілася некалькі дзесяткаў. Выстава зараз уяўляе сабой 30 аб'ектаў, якія мы абралі, якія складаюць вось такі аповед, кожны на сваё месца, і кожны мае сваю частку. Усе разам, калі іх паглядзець, кожны мае цікавую гісторыю, то вялікае ўражанне праводзіць. А гэта вы самі звярталіся да былых палітвязняў, ці гэта яны прыносілі? Была такая прапанова ўзяць рэчы да музея, і людзі пачалі іх прыносіць, і прыносяць дагэтуль, і фонды папаўняюцца, рэчы апісваюцца, захоўваюцца, і тое, што выстаўлена, гэта толькі невялікая частка. Ну, напрыклад, што там? Напрыклад, зараз на гэтай выставе мы маем, напрыклад, папяровыя сурвэткі. Можа, вы памятаеце, такія у нас сурвэтачкі былі з сімваламі рознымі. Я вам покажу. Я таксама просто... Гэта мае ўласныя сурвэткі. Тут напісана сімвал «Зямля». Я вывезла іх з сабой з Беларусі 3 гады таму. І вось гэта мой артефакт асабісты. Ён верне. А мы атрымалі такі пакуначак сурвэтак, распачаты ўжо без 3 сурвэтак, з сімвалам агню. І гэтыя сурвэткі нам перадала палітзняволеная з такой запіскай, што гэтыя сурвэткі сталі для мяне сімвалам сілы і абярэгам супраць бесчалавечнасці. Яны прайшлі з ёй і ЧУ, і изолятор, і ўсю калонію. Просто калі яна потрапіла у ІЧУ, так, часовае ўтрыманне, там не было ніякіх сродкаў гігіены, і яна вельмі ашчадна іх скарыстала толькі 3 сурвэтачкі, і з сабой вось захоўвала гэтыя сурвэткі. Кавалачак за кавалачкам. І пасля яна просто захоўвала, і гэта быў абярэг. То бок, уяўляйце сабе, абярэгам мы звычайна лічым нейкія там крыжыкі нашы, яшчэ штосьці, а вось такі звычайны пакунак сурвэтак можа стаць абярэгам. Цяпер ён ляжыць пад шклом, цяпер гэта музейны экспанат. Ну, я так гляжу на яго і разумею, што гэта сапраўды вельмі моцны абярэг, таму што ён сапраўды збярог і зараз ляжыць ганаровым у вітрыне музея. Яна на волі. Што яшчэ з цікавых экспанатаў? Я хацеў бы таксама дадаць, адзін экспанат патрапіў до музея праз мяне, таму што моя знаёмая Светлана Шаціліна, якая суправаджала палітвязняў з Украіны ў Літву, частка палітвязняў выйшла ў Варшаве і пакінула рэчы. І вось гэтыя рэчы потым размяркоўваліся паміж астатнімі. Яна забрала кубак. Яна думала, што это кубак Марыі Калеснікавай, прывезла нам, прэзентавала, моя жонка ухапілася, гэта сімвал. Я кажу, трэба ў музей аддаць. Она не аддавай, это такое. Карацей, мы дамовіліся, перадалі кубак ў музей, а потым высветлілася, што кубак не Марыі Калеснікавай, а Марыны Золатавай. Во, гэта і Марына пацвердзіла, потым яна нават распавяла, што гэты кубак ёй даслалі ў турму, ёй было прыемна, а на кубку намалявана карта свету, і яна марыла пра тое, што калісьці, вось яна калісьці трымала такі кубак у руках, марыла, што вось гэты кубак з мапай яна будзе разглядаць, будзе марыць, куды паехаць. І вось і праз некаторы час літаральна сваякі дасылаюць у гэты кубак. Это было просто... Прыкладна такі, які яна хацела, яна пабачыла ў каліжанкі такі самы, і праз месяц пасылка ёй прыходзіць такі самы кубак з мапай. А што гэта за гісторыя з дыгіталізацыяй? З дыгіталізацыяй... Мы разумеем, што такое дыгіталізацыя. Лічбавізацыя. Так, больш зразумела. Так, это калі розныя аб'екты пераводзяцца ў лічбу.
фотаграфуюцца, скануюцца, прычым па адмысловых тэхналогіях, па адмысловых стандартах, з рознымі прыладамі, у студыі. Гэта такая нават досыць сур'ёзная праца, досыць прафесійная. І вось мой калега, які ўжо мае вялікі досвед працы ў беларускіх музеях, кажа, што ў Беларусі так не робяць блізка. Таму што нам, ну, у лепшым выпадку там простыя фотаздымкі злева, справа там, а тут тэхналогія, тут філасофія такой працы палягае на тым, што калі нават праз 50-100 гадоў аб'ект знікне, будзе яго лічбавая копія, паводле якой можна будзе аднавіць. Што атрымліваецца ў рэшце? Звычайныя фотаздымкі. Каталагізацыя, так? Не проста каталагізацыя. Ну, вось глядзіце, лічбовалася каля 200 аб'ектаў розных. Гэта, ну, апроч улётак, якія, ну, ось двухбаковыя, да, ёсць сукенкі, напрыклад, сукенка нявесты, БЧБ, парасоны, ёсць роба удзельнікаў страйкаў, ёсць рэчы, якія каліноўцы перадавалі, там, камізэлькі расейцаў. Рэчы, якія з двух бакоў не сфотаграфуеш. Там ёсць адмысловыя тэхналогіі, ёсць парадак, як это, каб это зверху, знізу, з розных ракурсаў, каб было добрае ўяўленне. Рэч фотаграфуецца там на агульным плане, нейкія дробязі, калі там ёсць абавязкова колер павінен супадаць. Так. То бок вы рыхтуецеся да гэтай будучыні, пра якую вось там учора Ілон Маск казаў, нібыта ўжо ўсё. Ну, чаму рыхтуемся? Ужо яна надышла. Слухайце, у некаторых музеях Беларусі ўсё яшчэ факс стартую. Вось гэта таму вы на шмат крокаў наперадзе. Ну, Еўропа. Еўропа, добра. Хтосьці дапамагае вам, як мы, як супольнасць можа дапамагчы вам рабіць лічбавізацыю, дыгіталізацыю, збіраць артэфакты? Вось што зараз музею патрэбна і непасрэдна ў працэсе лічбавізацыі, дыгіталізацыі? Як лепей? Як зручней. Дзе язык не ламаецца? Ну, калі што тычыцца музею, то ўсіх запрашаем прыносіць свае аб'екты, рэчы, усё, што звязана з найноўшай гісторыі, 20-й год асабліва. Не выкідайце гэтыя рэчы, заклікаем, прыносьце, яны ўсе сведкі. Зараз вам падаецца, што гэта не мае гістарычнай цэннасці. Ён ж заўсёды так. І людзі, калі прыходзяць і бачаць свае рэчы пад шклом, яны разумеюць, што гэта ўжо аб'ект гісторыі. У нас, напрыклад, пад шклом у калекцыі ёсць слоік пластыкавы ад Ралтону. Так, показывали вось на экране. Так, вось уяўляеце сабе, гэты слоік, якім запарвалася кава, гарбата, рабіліся чайныя цырымоніі адмысловыя. Гэта не проста слоік. Мы заходзім... Гэта з-за кратаў? Так, гэта з-за кратаў. Гэта той самы слоік, які вывезлі, пранеслі, які перажываў шмоны, яго маглі адабраць у кожнаму, у якім даваць чайная цырымонія з пакругу пусканнем праз яго была. І ў турме гэта каштоўны экспанат. Мы прыходзім у музей, у некі палац і бачым срэбраныя, посуд срэбраны, а ў нас стаіць гэты слоік пластыкавы. І ён набывае іншае значэнне, ён па-іншаму гаворыць. Вось гэтыя ты самыя сурветкі. А ці прымаеце вы лісты, ці толькі аб'екты нейкія? Так, я магу ўжо расказаць яшчэ пра адзін каштоўны экспанат. Гэта ліст ад Максіма Знака з апавяданнем «Арамат». Вось, вы ведаеце, што ўжо выйшла кніга, пакуль ён сядзеў, кніга «За Камерон». І яго сястра ў калекцыю з яго дазвола перадала ліст, які ён даслаў ёй з гэтым апавяданнем. А таксама зараз на выставе ўсіх запрашаем, можна пабачыць вельмі кранальная паштоўка, якую яна яму намалявала і даслала ў турму, там, дзе сядзіць чалавек на нарах, і насупраць жанчына, такая ў святле, і ён п'е з ёй гарбату. А на адваротным баку такі вельмі кранальны надпіс, што «Дзякуй, дарагая сястра», ну, маецца на увазе сястра, што завітала да мяне на чайную цырымонію. Я не прапанаваў жанчыне сесці, ты скажаш лапух, а я скажу, нечага ёй там сядзець. Вось так. І гэта паштоўка, вось такая арыгінальная, она таксама у нас зараз музейны экспанат. Я б яшчэ хацеў дадаць, што вось колькасць гэтых 200 аб'ектаў здыгіталізаваных
трапілі не толькі аб'екты, звязаныя з 20-м годам, але і больш ранейшыя. Музей супрацоўнічае з Паўлом Казанецкім, які аддаўна працаваў з Беларусю, і ён гэта ўсё збіраў налепкі, збіраў улёткі, збіраў бюлетэні. Яго вельмі цікавая калекцыя, я з ёй працаваў пазалетась. Гэта таксама датычыцца сучаснай гісторыі Беларусі? Так, гэта гісторыя 99-го года, калі былі маршы свабоды. Гэта 2001 год, калі вось балатаваліся Домаш, Ганчарык, улёткі. Гэта 2006 год, там налепкі зуброў і гэтак далей. Гэта таксама было дыгіталізавана, і гэта вельмі цікава, таму што гэта па сутнасці паказвае эвалюцыю беларускага пратэсту, эвалюцыю імкненне беларусаў да самастойнасці, да незалежнасці, да дэмакратыі. Што гэта было не толькі ў 20-м годзе, але гэта было вось цягам апошніх 30-35 год. Далей, глыбей, калі пайсці, сталінскія рэпрэсіі? Са сталінскімі рэпрэсіямі складаней. У музеі пакуль гэтыя рэчы не трапляюць. Гэта крышачку іншая тэматыка. Рэчаў няма, але ж ці можам мы ўвогуле параўнаць рэпрэсіі ў Беларусі ў 20-м годзе і сталінскія рэпрэсіі? Зразумела, чымсьці адрозніваецца. Не расстрэльваюць. Вось, гэта зразумела. Але якія там моманты? Са сталінскімі рэпрэсіямі даволі складана, таму што артэфактаў па тых падзеяў амаль не засталося. Я, напрыклад, збіраю матэрыялы, і мне трапілася цыдулка з турмы, з аршанскай турмы Анатолія Логінава. Гэта быў пачатак 38-го года, ён ліставаўся з жонкай. Я не ведаю, там яна з двух бакоў напісана ў поперак. Карацей, гэтую цыдулку перадавалі туды-сюды. І сваякі яе нейкім чынам захавалі. Там яшчэ была гісторыя з кашуляй, што гэтага мужчыну моцна збівалі, ён крывёю штосьці на кашулі напісаў, перадаў жонцы, і тая ў шоку папрала яе, і пазней даведалася, што там было пасланне, але ўжо паслання не было. Яна моцна перажывала. Праз 2 тыдні гэтага чалавека расстралялі. Вось. І такіх рэчаў вельмі мала. У Беларусі наогул не было створана на дзяржаўным узроўні музея, які б захоўваў гэтыя артэфакты. Гэта вельмі важна. Напрыклад, чаму у Асвенцыме захоўваюць, вось, калі вы былі там, там проста груды ботаў, груды жаночых косаў. Збольшага, як яно было, так і гэта матэрыяльныя, жывыя сведчанні таго, што быў гэты тэрор. А Беларусі пра тэрор сталінскі артэфактаў не захоўваецца. Нават калі чорныя капальнікі прыходзяць у лес на тыя месцы, дзе расстрэльваны, яны раскідваюць там боты, рэчы, забіраюць, можа, штось нейкія манеты, астатнія пакідаюць. Людзі, якія туды прыходзяць пазней, пытаюся, ці вы збіраеце гэтыя рэчы. Гэта трэба збіраць. Гэта, можа, калісьці зноў жа пойдзе да музея. Музей вольнай Беларусі, Фоксал 11. Так, дакладна. Варшава, шановное спадарства. Паспейце і паглядзіце, калі не паспееце, цифровізацыя нам у дапамогу. Дзякуй вялікі, што прыйшлі. Гэта вялікая праца, бо гэта якраз можа калісьці гэта спыніць колы рэпрэсіяў, калі мы саберэм усе гэтыя артэфакты і зразумеем. Пра гэта першую чаргу варта памятаць. Так. І вось прыходзіць, бачыць, таму што за кожнай рэччу стаіць гісторыя кожнага канкрэтнага чалавека. Дзякуй вялікі вам. Дзякуй, што прыйшлі. Ігор Станкевіч, Вольга Каралёнак. Прыходзьце, калі ласка, абавязкова на экспазіцыю. Гэта трэба ведаць. А мы працягваем паглыбляцца ў беларускую гісторыю разам з новым праектам Кацярыны Ваданосавай і Васіля Капача «Каса на камень». Калача. Мы нешта забыли. Мы забыли прывітацца. О, так. Прывітанне. З вами Кацярына Ваданосава. І Васіль Калач. У перадачы «Каса на камень». Тут мы будзем гаварыць пра нашу гісторыю, традыцыю. І галоўнае, дзе тут месца мужчыны, а дзе жанчыны. Так, і сёння мы пагаворым пра вядзьмарства. Ці ведаеце вы, што апошнюю ведзьму ў Рэчы Паспалітай спалілі ў 1793 годзе? То бок, уявіце сабе, уже французская рэвалюцыя, уже ўся гэтая свабода, роўнасць, братэрства. А тут паляць ведзьмаў. А яшчэ ў 1758 годзе адзін з аканомаў графа Тышкевіча вельмі бадзёра так хваліўся, што спаліў 6 чараўніц. І 3 з іх прызналіся, а 3 не. Вось так.
Выходит так, что катаванні за чародейство у нас забаранили при короле Станиславе Августе Понятовским. При ім же забаранили кару смерцю. Аднак ёсць закон, а ёсць практыка. І большасць абвінавачаных у чараўніцтве да суду не дажывалі. Іх папросту карала вясковая грамада судом лінча. Так, і ў сувязі з гэтым у мяне ёсць одна любимая гісторыя. У 1855 годзе на Наваграчыне была засуха, а людзі верылі, што можна выклікаць дождж, закапаўшы жыўцом старую бабу. І яны знайшлі яе і прыкапалі ўсім натоўпам грамадой і запулілі ў магілу. І віноўным потым 12 гадоў катаргі далі. Дзіч. І кажа, вельмі люблю гэтую гісторыю. Можа, тады з беларусамі нешта не так? Гэта пытаннечка. І гэта пытаннечка. Ці з беларусамі нешта не так? І што там пішуць на нашыя пытаннічкі? Ну, па-першае, вельмі клёвая... Гэта каментары зараз. Гэта каментары. Гэта зараз, Ярослав. да. Таму, гэта телефон, гэта каментары. Ютуб. Да, насамрэч, вельмі клёвая такая суполка, супольнасць людзей і вельмі шмат такіх цікавых каментароў пісалі. Давайте адразу ты, якія мне спадабаліся. Толькі ты, якія спадабаліся, давай. Усё часцей, ну, гэта, то бок, на вось гэтую агульную тэму міжнародных навінаў і гэтак далей. Усё часцей, пачуўшы добрыя навіны, пачынаю разважаць. А ў чым падвох? Так. Бывае? Да, Так, бывае. беларускі вайб. І калі добрае надвор'е, і калі навіны добрыя, і ты такі, о, нешта... Ці гэта мем, ці гэта не мем? Я павінен нешта камусьці... А што ад мяне патрабуецца, як кажуць? Окей. Далей, таксама цікава. Калі пры чытанні беларускіх і міжнародных навін у думках дадаваць перад кожнай насуперак разумнаму сэнсу, то становіцца лягчэй. Насуперак разумнаму сэнсу Александр Лукашенко паехаў у Кітай. Ну, добра, гучыць, добра. Адразу... Цікава. Можаш у прэс-сакратары ўжо ісці. Добры каментар, дзякуй вялікі. Так, яшчэ, я насамрэч прапусціў, пішуць сёння, вось віншую ўсіх Тацян са святам, то бок сёння Тацянін дзень. Тацяны? Да. Калі вы Тацяны? Калі вы Тацяны, Хочаш то... быць з Тацянай сёння? Не. Не? Не, дзень студэнта, гэта калі Тацяны. А я вас заўсёды блытаўся, бо там ёсць некалькі... І Тацян, і студэнтаў, жанчынаў, мужчынаў, усіх. Не дзеліш. Далей, насамрэч, такая даволі сумная тэма. Тут была ў студыі, было абмеркаванне, што вось у памяшканні, якая тэмпература павінна быць, там, ці то 20, ці то 25, але ва ўкраіне вы таксама, напэўна, ведаеце, што зараз не пра 20, там ацяплення ўвогуле няма. Так, і вось спадарня з Украіны таксама зайшла ў чат, прывіталася, ее адразу вельмі падтрымалі, і вось што яна піша. Там было пытанне наконт святла. Так, зараз перайду на українську мову. Так? Авторський текст. В нас є, вимикають по черзі за графіком, так що в одних є, в інших вимкнено на 2-4 години. Залежить від черги. Вось гэта про тое, як нам трэба разумець. Добра, калі вось ты прачнуўся, ёсць святло, напрыклад, ёсць вада, ты жывы. Вось бачыце, колькі крокаў нам да... Але не хочацца да гэтага прызвычайвацца. Сябры нашы украінскія, калі ласачка, ну, я не ведаю, што вам казаць. Мы з вами, мы беларусы з вами, мы падтрымлем, мы ведаем, мы ўсё чытаем, мы ўсё бачым. Не магу казаць, што мы гэта адчуваем на сабе, але ж мы з вами. Дзякуй, што прыходзіце, далучайцеся да нас таксама. Да, Дзяніс, лепей і не скажаш, ну бо сапраўды, калі вось гэта навіну чытаць, то вельмі цяжка. І тут таксама у чаце пішуць: трымайцеся, вы абавязкова пераможаце. Все супер. Да, і я яшчэ раз хочу падкрэсліць, вось як чат увесь гэты падтрымаў. Яшчэ, давайте перайдзем на іншую. Такая насыпалачка. На іншую тэмку. Боты пісалі? Слухай, мала. У мяне была, скажу шчыра, у мяне была загатоўка такая юмарыстычная, што калі я зайду ў чат, я скажу: ой, нібыта зайшоў у краму абутку. Столькі ботаў бачыў. Але не змог. Зараз чакаем. Мы заўсёды чакаем ботаў, таму што яны уздымаюць. Я чакаю людзей. Хто піша. Вось, таксама цікавы. Ютуб блакуе кепскія каментары пра Трампа. Вось і Ярослаў, як Ютуб. Мой каментар не агучыў.
Але, ну ви бачили? Ні, Ви ну зараз, бачили? зараз жар. Кола. Слухайте, Кола там запросили. я не смог адгартаць вось менавіта гэтага чалавека каментар не змог знайсці, бо там нешта ўжо мяне не Але пускала мы бачым, наверх. мы пераглядзім чат пасля эфіру. Ну, Паабяцай. Паабяцай. конечно, Увесь. Там можна конечно. націснуць і пераглядзець першую Я гадзіну як, пасля эфіру. я як гэты, Давай, я если бумер есть- ужо, да. Апошні ёсць каментар ці не? Вы Ці ідзем? глядзелі раніцу з Белсатам. Там нешта добрае. Уснутыя былі Дзяніс Дудзінскі, Перадаем Кацярына Раецкая, любові. Ярослаў Ой, Пісарэль. Ой, там ўсё чаго толькі не Нешта Що пра там яшчэ? Заронка, пра Заронка. пра Пецарэнку, Там- пра Дудзінскага, пра Рэцку. Просто калі вяртацца да Цісніце падабайку, подписывайтесь, Обовязково. досылайте Вертайся, сябрам. Жуні, вертайся. Донаты. Музыку, донаты, добрий ранець, вітаємо. Дякую, що були з нами. Бывайте, бывайте. Бійся темної води під шкірою прихована. Колискову для розбитих ліхтарів співає знову, аби ти її пригрів, усміхнена, врятована. Небезпечний знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце. Ніжна, грізна, суміш у її очах, тікати пізно, вже танцює на ножах. Прекрасна і спотворена, небезпечні знайомі, незнайомці, коли кобра закохана, вона не спить. Пам'ятай про це, моє сонце, пам'ятай про це, моє сонце. Чоловік жаль не знала, жаль її душа. Тікати не вийде, любити не варто. А покохалась, ким була на ножах. Палець у світлі, чорна правда. То чоловік жаль не знала, жаль її душа. Тікати не вийде, любити не варто. Кохалась, ким була на ножах. Ховалась у світлі, чорна правда. Чорна правда.